Добрый день, уважаемые спикеры, добрый день, уважаемые журналисты и зрители нашей трансляции. Мы рады приветствовать сегодня всех на нашей пресс-конференции в Доме прессы, тема которой «Духовные центры Беларуси. Роль Римско-католической церкви в укреплении общественного согласия и традиционных ценностей». В пресс-мероприятии сегодня принимают участие Герасименис Сергей Сергеевич, заместитель уполномоченного по делам религии и национальностей Республики Беларусь, ксенз Юрий Ясевич, пресс-секретарь Конференции католических епископов в Беларуси, ксенз Алексей Романчук, настоятель костела Успения Пресвятой Девы Марии в Буслове. Перед началом нашей пресс-конференции напоминаю, что все вопросы к нашим участникам можно направлять прямо здесь, в трансляции на YouTube-канале Дома прессы. Также вы можете направлять свои вопросы на почту пресс-центра и писать их в чате Viber для журналистов. Особое внимание хотелось бы уделить вопросу размещения ссылки на нашу YouTube-трансляцию в электронных материалах журналистов электронных СМИ. Будем очень рады, если вы так будете делать. Начнем нашу пресс-конференцию. Сергей Сергеевич, вам слово. Добрый день, друзья. Спасибо большое за приглашение. Еще раз хочу начать с банальной, но тем не менее очень важной фразы, которую мы не должны забывать. Беларусь – это страна конфессионального мира и согласия. И то, что у нас на сегодняшний день ведется активная работа по разработке таких понятий, как духовные центры конфессий, подтверждает этот тезис. Духовные центры определены традиционными конфессиями. Это Римско-католическая церковь, Белорусская православная церковь, Объединение иудейских религиозных общин и Мусульманское религиозное объединение. Духовные центры определены после встречи с главой государства. Именно по предложению главы государства Белорусская православная церковь определила духовными центрами Полоцкий и Жировический монастыри. Католическая церковь определила Бусловский костел. У мусульман это мечеть в городе Ивье, старейшая мечеть, 140 лет, и деревянная мечеть Ивье, центр общественной и культурной жизни татаро-мусульман. Ну и синагога в Бобруйске стала духовным центром иудеев. Сегодня мы проводим эту пресс-конференцию. Решили начать с пресс-центром эту пресс-конференцию в качестве серии пресс-конференций по каждому определенному духовному центру. Начинаем с католической церкви, с Римской католической церкви, потому что в преддверии Рождества Христова нам хотелось бы обсудить именно духовный центр, национальный санктуарий Бусловский костел. Сама Римская католическая церковь в Республике Беларусь, она вторая крупнейшая конфессия нашей страны. Больше 440 религиозных общин, 4 епархии, 7 монашеских общин, 9 миссий. Достаточно большое количество населения относит себя по вероисповеданию к католикам. И следует отметить, что Римская католическая церковь – это достойный, надежный социальный партнер в проведении социальной политики, участвует в культурных мероприятиях, воспитательных мероприятиях. Со времен развала Советского Союза, обретения независимости Белоруссии, костелу Римской католической церкви передано более 300 культовых зданий. Сейчас в целом у нас насчитывается 524 костела. И наряду со священными местами, с малыми базиликами, как я еще раз повторюсь, Бусловский костел занимает центральное место. Это действительно духовный центр,
который привлекает десятки тысяч паломников ежегодно, как из нашей страны, так и из-за рубежа. Икона Бусловской Божьей Матери, она коронована Папой Римским. И тогда же Казимиром Свентиком было объявлено о том, что именно этот костел объявлен национальным санктуарием. Поэтому решение в этом году, решение конференции католических епископов, оно было ожидаемым о признании именно Бусловского костела духовным центром. Ну и хотелось бы, чтобы уважаемый отец Алексей, ксенз Юрий также рассказали дальше про развитие этого духовного центра. Благодарю вас, Сергей Сергеевич. Отец Юрий, вам слово. Ну, увогуле, калі пачынаць гаворку пра Буцлаў як духоўны цэнтр у Беларусі для каталікоў, то хацелася бы, можа, распачаць аб такіх справах агульных. Напрыклад, калі мы гаворым пра розныя месцы, якія даспадобы чалавеку, якія маюць нейкі сантымент, напрыклад, бацькоўскі дом, альбо, напрыклад, касцёл, альбо царква, дзе сакрамент хросту прымалі, альбо нават і універсітэт, там, дзе вучыліся. Ну, розныя месцы, напэўна, кожны чалавек мае такія улюбёныя для сябе месцы. І калі мы гаворым як пра сям'ю, каталіцкую сям'ю ў Беларусі, пра касцёл, то як і дзяржава, так і касцёл — гэта сям'я сямей. І таму, калі у нас таксама аб'ядноўвае пэўнае месца, то гэта таксама спрыяе для нашага такога забагачэння і спрыяе для нашага аб'ядноўвання. Нейкія пэўныя такія агульныя мэты, нейкія агульныя планы. І таму, ну, нездарма, як таксама Сергей Сергеевич падкрэсліў тое, што Буцлаў, калі была прапанова менавіта, дзе стварыць духоўны цэнтр у Беларусі для каталікоў, ну, пытанне нават, можа, не стаяла, бо гэта адразу на першы план высветліўся гэты касцёл у Буцлаве. Вось, і таму сам духоўны цэнтр, ён павінен кіравацца тым, каб аб'ядноўваць у веры, аб'ядноўваць у імкненні да збаўлення усіх, і не толькі каталікоў, бо мы гаворым пра іншыя цэнтры духоўныя розных канфесій, нават і рэлігіі, і гэта таксама павінна паказаць нам тое, што мы адно, мы усе імкнёмся менавіта да добра, да захавання Божых запаведзей, а як бачым, што у Божых запаведзях нідзе няма, каб некага скрыўдзіць, каб некага абвінаваціць, але толькі каб любіць іншага чалавека так, як самога сябе. І таму Буцлаў гэта і ёсць, і таксама будзе развівацца ў гэтым напрамку, каб аб'ядноўваць не толькі каталікоў, але таксама і іншых людзей добрай волі, хрысціян. Вось, і таму першая мэта — гэта, напэўна, гэта. Дякую. Продолжим. Отец Алексей, вам слово. На самым пачатку мне таксама хацелася падзякаваць за магчымасць быць сярод вас на гэтай канферэнцыі. Маю надзею, яна паслужыць для многіх людзей магчымасцю даведацца і пазнаць, што ёсць у нашай краіне невялічкі куточак, які з'яўляецца духоўным цэнтрам у Буцлаве, які прыцягвае тысячы вернікаў, і не толькі, ад зусім нядаўняга часу нават і турыстаў з усяго свету. Пачатак гэтага месца вельмі прыгожага, хоць такога аддаленнага ад сучаснай цывілізацыі, бо вакол Буцлава працякаюць 3 ракі, ну і адныя з найбольш балоты ў цэнтральнай Беларусі. Быць можа, дзякуючы гэтаму становішчу, гэтая святыня захавалася да нашых дзён, перажываючы вельмі цяжкія патрасенні гістарычныя, звязаныя з мінулымі гадамі, дзесяцігоддзямі, стагоддзямі, якія праходзілі вось такімі жудаснымі хвалямі праз нашу вось радзіму. Паводле кронік, якія захаваліся ў бернардынскім ордэне,
датуецца 1504 год як час, калі род Елонаў, якія кіравалі Польшаю і Вялікім княствам літоўскім, падаравалі айцам францисканцам, бернадынцам 300 гектараў вось гэтай зямлі для таго, каб яны займаліся вырубкай лесу і сплаўлялі праз Сэрвач у Вільню і потым у Вільню лес для таго, каб будаваць манастыр і касцёл айцоў францисканцаў у Вільні. Вось на самым пачатку гэта зусім невялічкае пасяленне было, там было некалькі манахаў, якія пабудавалі сабе такія шалашы ў форме буды, і ад таго, што яны жылі ў гэтых будах, гэта назва распаўсюдзілася і на мясцовасць. Большай такой папулярызацыі гэтае месца пачало мець сярод простага люду, калі адбылася першая Марыя такая Фанія, з'яўленне Божай Маці. Гэта была зіма, гэта быў пачатак 16 стагоддзя. Адзін з манахаў, абходзячы сваё маёмасці, перадусім лясныя, крыху зблудзіў. У гэтым лесе была віхура, мароз, і ён пачаў маліцца да Господа з просьбай, каб даў якісьці канкрэтны знак, каб уратаваў яго. Ну і вось удалечы ўбачыў невялічкае святло, на якое ён і пайшоў. Вось падыходзячы да невялічкай капліцы, таксама пабудаванай у форме буды, ён убачыў візерунак Божай Маці. Вось і, канешне, і спалоханы, і таксама і з вялікім уражаннем і хваляваннем духоўным пабег да сваіх субратоў і сказаў, што Божая Маці з'явілася над нашай капліцай. Вось і, канешне, яны пабеглі разам, зафіксіравалі усе разам гэтае з'яўленне і, канешне, аб гэтым распавялі сваёй духоўнай уладзе ў Вільнюсе. Вось. І ад гэтай пары пачынаецца, канешне, чутка расходзіцца па ўсёй ваколіцы, і людзі прыходзяць да гэтага месца, каб ушанаваць Божую Маці, каб супольна разам з манахамі памаліцца. Вось 1588 год, 2 ліпеня, падчас малітвы супольнай і службы адбываецца чарговая Марыяфанія. Марыя з'яўляецца, як адлюстроўваюць літаграфіі гістарычныя, у атачэнні анёлаў з маленькім Хрыстом на руках. Вось. І тады гучаць з яе вуснаў такія словы: гэтае месца Богу вашаму і майму сыну, тут пакланяйцеся і тут узносьце малітвы. Гэтае месца я выбрала, каб прымаць людскія малітвы і лікаваць вашыя хворыя сэрцы. Вось, і гэтыя словы, яны як бы сустракаюць усіх пілігрымаў і вернікаў, якія наведаюць гэтае прыгожае святое месца. Ну і, канешне, пасля гэтага аб'яўлення Божай Маці чутка расходзіцца па ўсіх ваколіцах, тым больш гэтае бачылі многія людзі, не толькі манахі. Вось і сапраўды гэта месца з той пары прыцягвае да сябе шматлікіх вернікаў. Нараджаецца звычайным чынам патрэба будовы новай святыні, якая не месціць ужо тых вернікаў, якія прыходзяць ушанаваць Божую Маці і памаліцца ў гэтай капліцы. Вось. І як летапісы апавядаюць, што у той час быў папрошаны адзін з лепшых спецыялістаў, што цікава, немец па паходжанню, але прыняўшы праваславе, жыў у Полацку, і яго запрасілі, каб ён быў галоўным архітэктарам і будаўнічым гэтай святыні, і невялічка таксама будучыні манастыра. І таму вось гэта адзін з першых такіх крокаў, які паказвае, што гэтае месца, яно не толькі для каталікоў, але велічную святыню з каменя пабудаваў якраз праваслаўны, да яшчэ немец, які прыняў праваславие.
Гэта парасткі таго першага касцёла, які быў вось самы першы ўзведзены з цэглы і каменя. Засталася толькі частачка з вядомай капліцай, і якую упрыгожваюць чорны такі алтар з 17 стагоддзя з 20 фігурамі новага і старага запавету. Маю надзею, што прыйдзе час і ён аджыве такім новым жыццём, ужо адрамантаваны, адрэстаўраваны, ну і, канешне, будзе радаваць і служыць нашым будучым пакаленням. Ікона, якую мы цяпер бачым, яна не прыйшла з нябёсаў, і анёлы ці херувімы яе не прынеслі. Яе падараваў Клімент VIII, будучы папам рымскім, мінскаму ваяводу, у знак таго, што той прыняў зноў каталіцтва, бо 16 стагоддзя гэта час рэфармацыі, калі ад каталіцкага касцёла адышлі частка веруючых, якія называюць сябе да сягонняшняга дня пратэстантамі. І вось, а пасколькі было так вось прынята нейкі час у нашай радзіме, што шляхціцы і магнаты, як і радзівілы, як таксама і Кішка, да якого роду належаў, ён прыняў на нейкі час пратэстантізм, а потым, наведваючы вечны горад Рым, бачучы веліч, святасць гэтага месца, зноў вяртаецца да каталіцтва, і папа даруецца яму ікону, якую ён прывёз і з сабою. І вось гэты момент гістарычны, ён захоўваецца на адной з фрэсак прыгожай базылікі у сягонняшнім часе ў Буцлаве. Вось. Пасколькі у ваяводы мінскага быў свой духаўнік, кіраўнік духоўны, пасля смерці ён атрымаў у спадчыну гэты абраз і быў накіраваны да далейшага служэння ў Далгінава. Далгінава гэта суседняя такая вёска і парафія Буцлава, і там на месцы ўжо даведаўся гэты святар, што ёсць невялічкае пасяленне манахаў у Будзе, дзе з'явілася Божая Маці зусім нядаўна. І ён вырашыў наведаць гэтае месца і сапраўды быў уражаны духоўнасцю і прысутнасцю Бога і Божай Маці ў гэтым месцы. І вырашыў падараваць гэты абраз, бо на ім адлюстравана Багародзіца, якая трымае маленькага дзіцятка Господа, свайго сына, на сваіх вось руках. І гэта прыгожа вельмі адбылося падчас урачыстай працэсіі. Гэтая ікона была перададзеная монахам, якія у гэты збудаваны касцёл праваслаўным архітэктарам і майстрам, немцам па паходжанню, у гэты чорны прыгожы велічны алтар была змешчана. Час ідзе, і ўжо некалькі год пасля гэтай падзеі перадачы абраза ў гэтую святыню адбываецца першы цуд. 1617 год, першы вось цуд афіцыйна, які зацверджаны і зафіксіраваны. Што гэта за цуд? Шляхецкая сям'я мае сына, маленькі хлопчык, раптоўна страціў вось зрок і не бачыць, конечно, для кожных бацькоў гэта вялікая трагедыя. І што яны толькі не рабілі, нічога не дапамагала. І даведаўшыся аб тым, што ёсць цудоўнае месца ў Буцлаве, у Будзе, бацькі вырашылі пайсці прасіць дапамогі ў Божай Маці. І як толькі, як хроніка, летапісы апавядаюць, яны пераступілі гэты парог святыні, іх сын атрымаў зрок і ў будучыні стаў вельмі такім цудоўным монахам ордэна кармелітаў, якія да сягонняшняга дня вельмі прыгожа служаць на нашай вось радзіме. І такіх вось цудаў перыядычна было вельмі шмат. Калі самае адно з астатніх вось цудаў, калі маем час, і я не маруджу, магу таксама распавесці. Вельмі сапраўды цікава. Зусім нядаўна, толькі 2,5 месяцы я на гэтым новым месцы, і упарадваючы дакументы пасля сваіх папярэднікаў знайшоў такое сведчанне адной жанчыны, яна сама праваслаўная,
У 2017 годзе на вельмі трапіла сур'ёзны аўтамабільны выпадак і ў ваколіцах Лепеля і трапіла ў шпіталь, у рэанімацыю, і потым, як сама сведчыць, атрымала несумяшчальныя паразы з жыццём. І знаходзячыся ў гэтым месцы ў шпіталі, да яе прыехаў яе хлопец, ён быў каталіком, і пад падушачку у рэанімацыі палажыў абразок Маці Божай Буцлаўскай. Яна ўвогуле ніколі не чула пра Буцлаў, ніколі не бачыла іконы Божай Маці Буцлаўскай і ніколі не ведала пра тое, што ёсць штосьці такое. І ў тую самую ноч яна прысніла сон, як потым сведчыць у сваім сведчанні. Яна ўбачыла гэту ікону і голас Божай Маці, якая сказала: «Усё ў цябе, Божа, добра, не хвалюйся». І ад гэтага часу пачынаецца паспяховае выздараўленне. І потым, калі яна ўжо ўстала, і трэба было на ножкі, урачы таксама былі задаволеныя і таксама шакаваныя такім хуткім прагрэсам здароўя, прыпісваючы таксама цуду Божаму і здзеянню Божага провіду. Яна, папраўляючы падушку, убачыла гэты абразок. І ў гэтым абразку ўбачыла тую Дзеву Марыю, якая прыйшла да яе ў сне і сказала: «Усё ў цябе вельмі будзе добра». І потым, калі прыехаў ейны хлопец, яна спыталася: «А што гэта за абразок і дзе гэта знаходзіцца?» І ён расказаў пра цудоўнае гэта месца Божай Маці у Буцлаве. І таму яна піша такое сведчанне, што я хочу падзяліцца сведчаннем, якое сама перажыла ў сваім жыцці. Я асоба праваслаўная. Я ніколі у касцёле не была. Пра Маці Божаю Буцлаўскую ніколі не чула. Нават не ведаю, што гэта такое і дзе гэта ёсць. Але пасля таго, што адбылося ў маім жыцці, я з радасцю хачу паехаць, будучы праваслаўнай асобай, і падзякаваць Божай Маці за гэты за ласку аздараўлення і ласку цуду. Ну і, канешне, простыя людзі гарнуцца да таго, што святое і добрае, бо на той час у каго шукаць паратунку. Часы вельмі непрыемныя. Адна вайна заходзіць другой, і хваробы, катаклізмы і гэтак далей. Таму людзі шукалі паратунку ў Бога, тым больш сама Маці Божая для сведчання выбірае гэтае месца. І патрэба будавання большай святыні. І тая святыня, якую мы зараз бачым, яна паходзіць з 1788 года. Гэта велічная базыліка, велічная святыня, прыгожая архітэктура позняга віленскага барока, якая захавалася ў большасці пісьмен да нашых часоў. Канешне, перажыла зусім недавно такую трагічную момент у сваім жыцці, як пажар даху, але цяпер гэты дах часовы. Маю надзею, што ў будучыні пры дапамозе вернікаў, людзей добрай волі, ну і, канешне, вельмі разлічваю, спадзяюся на дапамогу нашай краіне. Мы адновім былую веліч і зробім яшчэ прыгажэйшай тое, што мы атрымалі у спадчыну. Ну і, канешне, гэтае месца на працягу гэтых стагоддзяў, пачынаючы з 16 стагоддзя, прыцягвае і вабіць да сябе тысячы людзей, якія прыходзяць у гэты на працягу ўсяго перыяду і ўсяго года. Цяпер яшчэ далучаецца турыстычная на турыстычнай мапе як такі аб'ект, які варта паглядзець сваімі вачамі, які варта наведаць хоць раз у жыцці. Таму гэта вельмі радуе. Ну, асаблівы час для базылікі і святыні ў Буцлаве — гэта час, калі наведаюць яе пілігрымы. Не толькі 2 ліпеня і не толькі ў першую суботу і нядзелю ліпеня, але кожную суботу месяца з усіх абласцей, з многіх парафій вернікі прыязджаюць у гэтую святыню, каб перажыць супольную малітву, каб падзякаваць Пану Богу, каб звярнуцца са сваімі інтэнцыямі, паслухаць канферэнцыі, сустрэцца з цікавымі людзьмі. Ну і перадусім гэты час перажыць разам на праслаўленне Пана Бога. І таму гэтае месца, яно як бы
пазову душы чалавечай, веруючага чалавека, яно прыцягвае да сябе, яно вабіць, і яно зроблена не якогасьці распараджэння ці прымусу, толькі людзі, як толькі даведаліся і хоць раз у жыцці пабылі ў гэтым месцы, яны, канешне, перыядычна наведаюць гэтую святыню. Вось, маю надзею, што ў будучыні і само мястэчка, і сам касцёл, і сама базыліка, но будзе крышачку развівацца у галіне інфраструктуры, бо гэта вёсачка. Гэта месца аддаленае ад сучаснай цывілізацыі, і улічваючы сучасныя змены і патрэбы, ну там само з сябе выходзіць такое прагненне і жаданне, каб дапасаваць і стварыць дастойныя, годныя умовы тым людзям, якія будуць прыязджаць, наведаваць, а быць можа застацца на дзень ці на некалькі дзён тут у гэтым святым месцы. Гэта на будучыню, і таму мы для таго і супольна вырашаем гэту справу, каб гэта сапраўды быў вось цэнтр не намінальны, а вось рэчаісны, які адыгрываў бы такую важную ролю для комфортнага прабывання і душы, і цела. Дзякую. Дзякую вам за цікавейшы выступ. Можа, ёсць якія пытанні ў журналістаў у зале? Дзень добры, выдавецкі дом «Звезда», Алена Дзядзюля. Ці можна расказаць, як будуць развівацца, якія праграмы будуць развівацца пры каталіцкім духоўным цэнтры і як да іх можна спрычыніцца? Ці можа гэта стаць тым месцам, куды людзі ідуць не толькі па ўражанні, эмоцыі, але ідуць і для таго, каб нешта зрабіць для іншых людзей, каб быць карыснымі для іншых людзей? Ці можна праходзіць у духоўны цэнтр менавіта з такой мэтай? Прабачце, каб дапамагчы іншым людзям, то не абавязкова ехаць у Буцлаў і прасіць Божай дапамогі ў гэтым. Гэта можна зрабіць у кожнай з парафій, у кожным месцы, нават не ходзячы вось у касцёл. З пункту гледжання такога духоўнага цэнтра, гэта такое вось месца, дзе чалавек можа сустрэцца з Богам, дзе можа адчуць Божую дапамогу, Божую прысутнасць, набрацца сіл для таго, каб потым вярнуцца на месца і рабіць дабро там, дзе ён жыве, у сям'і, на працы, у грамадстве, вось, і гэтак далей. Канешне, калі у будучыні будзе зроблена адпаведная інфраструктура, тады можна там вось казаць, як у будучыні нават у гісторыі было, што манахі праводзілі музычную школу, нават невялічкі шпіталь, як гэта было зроблена у многіх іншых мясцовасцях у былых стагоддзях вось нашай вось радзіме. Усё залежыць ад харызматаў і спецыфікі манаскага ордэна, якія вось жывуць і дзейнічаюць. Вось калі, напрыклад, браць іншыя вось парафіі, дзе дзейнічаюць манашскія ордэны, а кожны манаскі ордэн ён адрозніваецца спецыфікай дзейнасці. Хтосьці з дзеткамі, хтосьці з выхаваннем моладзі, хтосьці выхаваннем хлопчыкоў, хтосьці дзяўчат, хтосьці спецыяльна выключна толькі займаецца хворымі, патрабуючымі, церпячымі. Вось, і тут няма нічога такога новшаства, проста кожны робіць тое, да чаго пакліканы вось Господам. Вось, а тут, Буцлаў, мне так здаецца, гэта такое вось месца, дзе можна прыехаць, набрацца сіл, рэабілітировать свае духоўныя рэсурсы, дзе набрацца вось крыху духоўнасці, адчуць Божую прысутнасць, быць можа паяднацца з Панам Богам, бо гэта вельмі важны такі момент, пра які нельга вось прамінуць і не сказаць, бо гэта сапраўды месца, дзе людзі яднаюцца з Богам і дзе атрымліваюць Божае вось прабачэнне. І то не толькі католікі, і нават не толькі праваслаўныя, бо за гэты кароткі час я так ужо вось бачу, што людзі, напрыклад, мусульмане, але настолькі добразычлівыя, ветлівыя, якія жадаюць дапамагчы вось не только мне, але маю надзею і каталіком, і таксама
у працэсе вырашэння розных спраў сустракаўся таксама і з яўрэямі, якія таксама добразычлівыя. І так як заўважыў Сергей Сергеевич, спецыфіка нашай радзімы злажылася на працягу гэтых стагоддзяў так, што мы не только верацярпімыя, але мы жывём як браты і сястры, і за гэтае стагоддзе мы так перамяшаліся, што частка розных культур і веравызнанняў з'яўляецца спадчынай адной сям'і, у якой складаюцца там ці хрысціяне, ці яўрэі, ці мусульмане. І мы ў згодзе і міры жывём, і думаю, што гэта вельмі прыгожа. Я хотел бы добавить еще. Дело в том, что в августе этого года заместителем премьер-министра Натальей Владимировной Петкевич утвержден комплекс мероприятий по развитию духовных центров. В соответствии с этим комплексом, во-первых, то, что уже отметил отец Алексей, будет расширена туристическая составляющая. На карте Беларуси Буцлав станет более заметным. Это то, что касается внутреннего туризма. Будет обозначены усилия на то, что Буцлав будет презентоваться и на международных выставках туристических, наравне с другими духовными центрами. Ну и кроме того, правильно отец Алексей отметил, костел будет восстанавливаться, будут проводиться конференции, будут проводиться чтения, выставки, комплекса мероприятий, в том числе и предусмотрено создание музея конфессий на базе духовных центров. Поэтому впереди большая работа. Спасибо. Есть ли еще вопросы? Я бы хотела еще задать вопрос. Может, вы могли бы рассказать про какие-то молодежные программы, которые запланированы на следующий год? Может быть, на базе Буцлавского костела или в общем по католическим костелам нашей страны? Ну вот каждое лето, по-моему, с прошлого года, Буцлавский костел принимает молодежь в преддверии Всемирного дня детей, Дня защиты детей. Да. Может, Ксенс Юрий, вы тогда расскажете То немного есть подробнее? тоже многое зависит тоже от человека, что он ищет, правда? Если мы говорим про молодежь, про детей, то тоже каждый год, как Сергей Сергеевич говорит, что это День защиты ребенка, прав ребенка, и всегда в Буцлаве проходит такой, назовем это, детский фестиваль. То есть это молитва, это концерт, это угощение, разного плана забавы, да, для детей, именно что они приехали, и духовная составляющая, и то же самое, понятное дело, для ребенка тоже важно, чтобы где-то эту энергию, эти эмоции выплеснуть, правда, и поэтому это хорошая оказия, это хорошее место, Буцлав, именно для того, чтобы организовывать именно для детей, они съезжаются тоже. Я только дополню, что это видеть надо. То, что мы говорим, вы представляете, что больше 1000 детей маленьких после того, как они приняли первое причастие, и не только. Это очень красиво, это нравится и попадает в душу, и хочется это продолжать, развивать, и это очень красиво. Поэтому, если в будущем что-то хотите видеть своими глазами, то лучше приехать снять, посмотреть, и участвовать не надо, потому что вы уже взрослые, большие, и думаю, что грешные. А они светлые, красивые, это чувствуется, видно, и это очень, очень заражает добром. Дополню тоже. И сам Буцлавский фест, что касается, это может не сугубо молодежная программа, а вот именно что пилигримки, паломничество. В Буцлав идут не только с Минской области, с Могилевской области, да, из Брестской области паломничество, то есть группа людей, которые на протяжении, из Барановича 8 дней идут, там с Маргонь тоже пару дней идут. И тоже некоторые паломничества, они себя характеризуют как евангелическое молодежное паломничество. То есть там не для того, чтобы только попеть под гитару, да, по дороге, или там развеяться, или уйти
из дома, а это именно как такие духовные упражнения в дороге. И цель вот этих духовных упражнений, это паломничество, это Буцловский фест. Когда они приходят к иконе, они жертвуют свое время, жертвуют свои силы физические тоже, и приходят, чтобы поблагодарить Деву Марию за то, что они имеют. И вот тоже можно записываться, то есть паломничество из Минска идет, да, ну то есть сразу, что на ум приходит, тут Минск, Барановичи, Сморгонь, поменьше как приходы такие, вот, это тоже как бы... Спасибо. Ну и еще один вопрос. Накануне Рождества Христова, может быть, вы могли рассказать про какие-то мероприятия, которые проводятся в Буцловском костеле, чтобы, допустим, люди не из Буцлова могли приехать и посетить, допустим, праздничную мшу. Во сколько она? Поделитесь информацией. Ну, поскольку Буцлаў это частка вялікага і паўсюднага і партыкулярнага касцёла, то хоць святыня і ў нас і вялічная, і святасць у гэтай святыні таксама знакамая, але гэта невялічкі прыход, гэта невялічкая парафія. Вось. І з рэлігійнага пункту гледжання у гэтым часе перад святочным нам дапамагаюць спецыфічныя такія абрады, літургіі, рараты. Гэта вельмі прыгожае такое набажэнства, калі зусім зранку перад працай і школай ці іншымі якімісьці працамі сацыяльнымі людзі збіраюцца ў святыні са свечкамі запаленымі, ў касцёле яшчэ такая паўцемра. Вось і разам з Божай Маці стараюцца перажываць малітву і літургію, бо рараты гэта такая спецыфічная малітва ў гонар Божай Маці, як той, якая духоўна вядзе да Сына Божага, бо гэты час ён прызначаны да літургічнага ўспаміну Божага нараджэння і, па-другое, гэта да парузіі другога прышэсця Хрыста. І таму мы рыхтуемся не толькі да таго, каб сустрэць маленькага Хрыста, ёлачку нарадзіць, аплатачкай паламацца, але перадусім яшчэ духоўна і практычна рыхтуемся да прыходу Сына Божага, парузіі. Вось. І падрыхтавацца можна у розны спосаб праз духоўныя практыкаванні, праз слуханне канферэнцыі, рэкалекцыі, праз перадусім споведь, малітву, а таксама вялікі акцэнт перад Божым нараджэннем робіцца касцёлам на харытатыўнасць, міласэрнасць і дапамогу патрабуючым. Вось што датычыць нашай парафіі ў Буцлаве, то у часе гэтага перыяду мы ладзім дапамогу двум сацыяльным дамам у Узле і ў Камарова. Гэта такія дамы сацыяльнага характару, дзе знаходзяцца старэйшыя людзі пад апекай. Вось. І паразмаўляўшы з кіраўніцтвам гэтых дамоў, стараемся набыць тыя рэчы, якія гэтым дамам найбольш патрэбны. Вось. І канкрэтна будзе вось перададзена. І людзі гэта вельмі любяць, канкрэтныя рэчы і канкрэтную таксама дапамогу. І думаю, што ў многіх парафіях па ўсёй краіне, дзе ёсць касцёлы, штосьці падобнае адбываецца. Ці ёсць патрэба дзіцячым дамам, дзіцячым прытулкам, якімсьці сацыяльным аб'ектам, ці неважна, там, дзе ёсць патрэба, асабліва што датычыць дзетак і бедных людзей, то у гэтым часе і не толькі стараецца агарнуць такой апекай, каб, рыхтуючыся да святаў Божага нараджэння, мы не толькі душу сваю маглі ўпрыгожыць, але яшчэ сваё жыццё дабрынёй і міласэрнасцю. І таму ў нашай парафіі штосьці такое адбываецца. Ну і як ужо узгадаў, што першую суботу месяца з розных куточкаў радзімы прыязджаюць людзі на аўтобусах, на мікрааўтобусіках, на прыватных аўтамабілях ці цягніком, каб супольна разам перажыць час падзякі пану Богу за 35 гадоў адраджэння каталіцкіх структур у Беларусі. Ну і больш няма чым пахваліцца. Може, так у дапаўненні уже добрай традыцыяй сталася тое, што можа запрашаем таксама на спатканне Новага году, як 31-га. Бо 31-га, калі, скажем так, мы сядаем у сваіх сем'ях за стол,
включаем елку, так само и телебачение, скажем, поглядеть и спаткать Новый год, то у Буцлаве уже от пару добрых годов ладзіцца такое святкаванне, спатыканне Нового года, калі людзі таксама з усёй Беларусі, не пабаюся гэтага слова і параўнання, бо ў тым годзе з Ліды, з Гродна, Мінск, Магілёў таксама былі калі людзі, якія прыехалі спаткаць Новы год менавіта 31 снежня. Ўсё з'язджаюцца так у позні вечар. Таксама распачынаецца гэта ўсё сумесна літургіяй. Вось, і ўжо калі куранты б'юць 12 часоў, то вернікі ў касцёле ў Буцлаве праслаўляюць дабрыню Божую і перш за ўсё дзякуюць за тое, што атрымалі за гэты год, і таксама просім на далей, каб благаславіў Бог на наступны будучы год. І вельмі много людзей прыязджаюць і дзеляцца радасцю, сведчаннем, і нават так сэрца дрыбяжыць, калі людзі здалёк прыехалі, памаліліся, і на поўночы яны выязджаюць да сваіх дамоў, правда, каб ужо там, скажем, спаткаць. Але перш за ўсё гэта акцэнт на сумесную малітву ў Буцлаве. І таксама адзін з такіх важных момантаў спаткаць Новы год. Як у народзе нашым кажуць, як сустрэнеш Новы год, так і будзе працягвацца ўвесь гэты год. Запрашаю на Новы год не да шампанскага і чаркі, і з алюем, і мандарынаў, але з Мацей Божай, каб Богу падзякаваць і папрасіць Божай ласкі на надыходзячы. Спасибо вам за ответы на вопросы и за нашу пресс-конференцию. Будем завершать сегодняшний эфир. Желаю вам наступающего Рождества светлого и доброго. Желаю успехов в работе, в любви, добра и всего хорошего. До новых встреч.